Раббі, хто зграшыў? Ён ці бацькі яго? Вось такое пытанне задаюць апосталы Ісусу, калі аднойчы сустракаюць чалавека сляпога ад нараджэння. Дарагія браты і сёстры, сябры, вельмі часта па жыцці і ў нас узнікаюць падобныя пытанні. Хто вінаваты, што я нарадзіўся ў беднай сям'і? Хто вінаваты, што яна разышлася са сваім хлопцам? Хто вінаваты, што яму не дапамагаюць дыеты? І хто вінаваты, што я не магу знайсці сваё месца ў жыцці? Як адказаць на гэтыя пытанні, а лепш сфармулюем так. Як на гэтыя пытанні адказаў бы Ісус Христос? Вось жа наш збаўца звяртае ўвагу не на тое, хто вінаваты, але на тое, што трэба чыніць, калі мы сустракаемся з бядой сваёй або з бядой тых, хто знаходзіцца побач з намі. Господ не разважае, але абдорвае міласэрнасцю. Міласэрнасць – гэта самы вялікі падарунак, які нам дарыць Господ і які мы можам зрабіць іншаму чалавеку. Міласэрнасць – самы вялікі цуд. Пытанне вучняў: Раббі, хто зграшыў? Ён ці бацькі яго? Усцяж папулярны ў сучасных хрысціянаў і не толькі. Мы шукаем адказ на яго. Мы хочам пачуць канкрэтнае імя, бо так прасцей, бо тады мы можам перакласці адказнасць за свае праблемы і грахі на іншых. У маёй сям'і праблемы, я лузер, а гэта таму, што зграшылі мае бацькі ці дзяды. Вось, просты і зразумелы адказ. І самае галоўнае, вядома, што рабіць. Знайсці далёка-далёка асаблівага святара, які мае асаблівыя здольнасці, маліцца асаблівымі малітвамі за аздараўленне роду. Сябры, гэта сумная іронія, і я нікога не хачу пакрыўдзіць, і, напэўна, малітва яшчэ нікому не зашкодзіла, але нам варта задаць сабе пытанне. Ці такая пастава не супярэчыць духу Евангелля, словам і ўчынкам Ісуса? Сёння ў грамадстве, калі многія з нас перажываюць страх перад пандэміяй, перад каранавірусам, паўстае таксама пытанне, хто адказны за гэты вірус. У інтэрнэце мы можам знайсці шэраг канспіралагічных тэорый. Кітай абвінавачвае Захад у тым, што той падкінуў яму вірус. Захад, наадварот, перакананы ў тым, што ён уцёк з уханьскай лабараторыі і гэтак далей. А наш Господ, яшчэ раз падкрэсліваю, звяртае ўвагу не на таго, хто вінаваты, але на тое, што трэба чыніць у данай сітуацыі. Адказ Ісуса – гэта міласэрнасць, скіраваная на людзей, якія знаходзяцца ў бядзе. Господ заклікае нас быць салідарнымі, адказнымі за сябе ды за адзін аднаго. Сёння галоўным героем для нас з'яўляецца сляпы ад нараджэння, якому Господ вяртае зрок. Гэты дар Божы, гэтае аздараўленне ён змушаны бараніць. Фарысеі аказваюць на яго псіхалагічны ціск, таксама аказваюць псіхалагічны ціск на яго бацькоў. Аднак новааздароўлены мае не толькі добры зрок, але і ясны розум. Ён сваімі простымі, празрыстымі высновамі даводзіць фарысеям, што гэта яны не бачаць відавочных рэчаў. Сучасны свет нястомна ставіць нам новыя выклікі. Мы не заўсёды ведаем, як на іх адказаць. Мы не ўпэўненыя, як правільна і што трэба рабіць. Але дзве рэчы застаюцца нязменнымі. Наша вера ў Ісуса Хрыста і здаровы сэнс. Ну і, канешне, сакрэтны інгрэдыент майго сённяшняга рэцэпта выжывання. Давайце браць адказнасць за сваё жыццё ў свае рукі.